Вітаю всіх на канале Монеты, банкноты Республики Беларусь. У сённяшнім відеоглядзе хацеў паказаць вельмі цікавы брак 10 копеек узору 2009 года словацкая чеканка. Брак у нас знаходзіцца по рэверсу. Вось тут ёсць такі невялічкі раскол штэмпелю і зверху в асноўным это у нас выкрышка. Да гэтага я уже показываў брак быў, там было невялічкае углубленне, і вось на гэтым углубленні з'явіўся вось такі потым брак. То есть атрымалось, спачатку у нас было углубленне на гэтым месцы, а пасля гэтага з'явіўся такі вось брак выкрышка штэмпелю. Давайте разглянем таксама аверс. Бачна яшчэ старая чеканка словацкая. А на сёння хацеў бы з вами развітацца. Калекцыянуйце і шануйце сваё. До сустрэчы.